Ізноў абражае тых, хто выехаў з Беларусі, ды кажа, што просяцца назад. Лукашенко выступіў перад працаўнікамі менскага метро. Толькі праўда такая, гэта з Беларусі выехалі нават больш за паўмільёна чалавек пасля падзеяў 2020 года. І гэта ў Беларусі не стае дзясяткаў тысячаў працоўных рук. А сумная тэндэнцыя працягваецца. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Падсасонны, і сёння ў выданні. Беларусьнафта хваліцца дасягненнямі рэкорды па здабычы за 29 гадоў, аднак ёсць пытанні, на чыю карысць капаюць і прадаюць беларускія запасы. Павелічэнне здабычаў з такіх старых радовішчаў, яно таксама нясе большыя затраты і меншую арыентоўнасць здабычы гэтай нафты. Аліўе на стол ужо заўтра, а сёння мы падлічым гэтак званы індэкс аліўе. Лукашэнкаўскі прэм'ер Галоўчанка бачыць, што прадукты патанелі, эксперты нязгодныя. Людзі беднейшыя зараз у Беларусі троху ніжэйшую інфляцыю адчуваюць. Чаму? Таму што яны вымушаны купляць вось гэтыя беларускія тавары, на якія цэны рэгулююцца. Новы год надыходзіць з гукам, аднак яскравая і шумная сустрэча свята з петардамі і фейерверкамі можа скончыцца шпіталізацыяй. Химические вещества, содержащиеся в петардах, горят при очень высоких температурах. А на пачатак пра рэкорды. Прынамсі, гучыць прыгожа. Беларусьнафта мае найвышэйшыя паказнікі здабычы за 29 гадоў. І калі паверыць на слова дзяржаўнаму прадпрыемству, Беларусь ужо ў кроку, каб стаць сур'ёзным сусветным гульцом у здабычы нафты. Аднак ёсць пытанні і да рэкордаў, і да таго, хто на беларускіх недрах зарабляе. Уладзіслаў Корсак. Беларусьнафта заяўляе пра рэкорд. Інфармуе, што сёлета ў нашай краіне ўдалося здабыць ажно 1 мільён 938 тысяч тонн нафты. Гэта, аднак, пакуль далёка ад лічбаў, што патрабуе Лукашенка. Калі параўнаць узроўні здабычы за апошнія 3 гады, то мы пабачым гэта прырост не больш, чым на 2% у параўнанні з папярэднімі гадамі. Калі параўноўваць зараз неполныя 2 мільёна здабычы за год, то параўнайце з лічбай за 75 год, калі было здабыта 8 мільёнаў тонн. Рэкордна павялічыліся, як кажуць, і нафтавыя запасы. Паводле Беларусьнафты, сёлета іх прырост склаў больш за 700 тысяч тоннаў. Аднак з-за падаражэння расейскай нафты і заходніх санкцыяў усіх пададзеных лічбаў не хапае нават, каб забяспечыць рэнтабельнасць двух існых беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў – Мазырскага і Наваполацкага. Ускладняе сітуацыю і тое, што Беларусь не мае выхаду да мора, а значыць, у пытаннях нафтавай лагістыкі вымушаная супрацоўнічаць з дзяржавамі, у якіх ёсць марскія парты. Да увядзення шырокамаштабных санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі, гэта супраца была з Літвой, она магла быць з Польшай, напрыклад. Беларусь, па сутнасці, асуджаная на расейскую нафту і на тыя запасы нафты беларускай, якія засталіся пасля таго, як у савецкія часы большасць беларускай нафты проста высмакталі з беларускіх нетраў. Згаданыя праблемы і стымулююць рэжым шукаць рашэнні ўнутры краіны. Гэтак сёлета ў траўні ў Кастрычніцкім раёне Гомельскай вобласці адкрылі свідравіну над радовішчам нафты аб'ёмам 152 тысячы тоннаў. Агулам актыўная геалагічная выведка, распрацоўванне новых радовішчаў, атрыманне спецыялістамі досведу, карысныя для галіны справы, сведчыць эксперт Ян Маркаў. Аднак у нас складанае радовішча, ёсць вялікая ўзровень абваднення гэтых радовішчаў. І павелічэнне здабычаў з такіх старых радовішчаў, яно таксама нясе большыя затраты і меншую арыентоўнасць здабычы гэтай нафты. Таму натуральна здабываць можна больш. Пытанне, што мы будзем здабываць і якім коштам. Не дадае веры ў беларускі нафтавы цуд і прагноз аналітыкаў з Уолл-стрыт. Там чакаюць змяншэння коштаў на чорнае золата ў 2025 годзе. Эканамічна здабываць нафту ў Беларусі не вельмі выгадна. Падобная сітуацыя ва ўсім свеце. У Расіі таксама шмат нафты ёсць, аднак гэта нафта дарагая ў здабычы. Яна патрабуе складаных тэхналогій, яна далёка геаграфічна, яе транспарціроўка шмат каштуе. Цяпер у Беларусі адкрытыя 96 радовішчаў нафты.
Толькі 36 з іх працуюць. З-за спробаў хаця б часткова выканаць указанні Лукашэнкі, распрацоўванне новых ці аднаўленне працы старых радовішчаў нярэдка вядзецца без увагі на бяспеку навакольнага асяроддзя. Гэтак з-за разліваў нафты каля рэчыцкай і ўсходняй першамайскай свідравінаў ужо забруджаныя і непрыдатныя для карыстання каля 5 гектараў зямлі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. І зноў увага дзяржавы да бізнэсоўцаў. Яны павінны мець рамкі коштаў на тавары і паслугі, у якіх могуць падняць цэны. Александр Лукашенко загадаў ураду стварыць формулу сумленнага цэнаўтварэння. Адначасова яно павінна адпавядаць заробкам насельніцтва, а прадставіць праект чыноўнікі мусяць ужо ў студзені. Цяпер жа у Беларусі дзейнічае новая сістэма рэгулявання коштаў, паводле якой штомесяц вызначаюцца межы адпускных цэнаў на розныя тыпы тавараў. Абмежаванні на адвольнае падвышэнне коштаў увялі ў 2022 годзе. У выніку гэта прывяло да скарачэння асартыменту некаторых тавараў. Знізіць жа цэны у чыноўнікаў атрымалася толькі на некалькі месяцаў. Затым яны зноў пайшлі ўгару. Аліўе на стол ужо заўтра, а сёння мы робім падлікі. Наколькі беларускі індэкс аліўе абагнаў сёлета афіцыйную інфляцыю ў Беларусі. У прэм'ера Галоўчанкі адныя лічбы, у нашых экспертаў іншыя. Адрозненне амаль у 2 разы. Якія прадукты падаражалі больш, а якія менш, а таксама чаму менавіта салат аліўе разглядаецца як стандартны лічыльнік для ўзроўня гадавой інфляцыі. Ян Федарович. Салат аліўе – страва, якая з савецкага часу ўваходзіць у навагодняе меню беларусаў. Актывістка Наста Базар называе яе адным з найважнейшых элементаў свята. Аліўе, ялінка, кіно і сяброўкі – гэта абавязкова. Без гэтага не будзе Новага года. Сярод прынятых інгрэдыентаў марынаваныя агуркі, бульба, гарошак, маянэз, морква, яйкі. Хіба што галоўнае пытанне, якое мяса да іх дадаць. У рэцэпце галоўна, каб усяго было прыкладна пароўну. Морквы і яек можа быць менш, але гуркі, кілбаса і бульба павінны быць аднолькавай прапорцыі. Нехта робіць з мяса, да, нехта робіць з ветчыны, нехта... Я ўвогуле доўгі час не ела мяса, тады рабіла вегетарыянскі варыянт замест мяса фасольку. Але аліўе – гэта не толькі галоўная страва святочнага стала, але і выдатная магчымасць прасачыць за паказнікамі інфляцыі ў Беларусі. Інтэрнэт-рэдакцыя нашага тэлеканалу ад 2018 года складае свой індэкс аліўе. Штогод нашыя калегі параўноўваюць цэны на раніцу 18 снежня ў папулярнай сярод беларусаў онлайн-краме з дастаўкаю. Згодна з гэтым падлікам з салата аліўе сёлета падаражэла амаль на 9,5%. Гэта прыкладна ўдвая больш, чым афіцыйная інфляцыя ў Беларусі. Паводле Белстату на лістапад яна склала 5,5%. Людзі беднейшыя зараз у Беларусі троху ніжэйшую інфляцыю адчуваюць. Чаму? Таму што яны вымушаны купляць вось гэтыя беларускія тавары, на якія цэны рэгулююцца. І калі мы кажам пра людзей такога сярэдняга ўзроўня альбо багацейшых, якія купляюць больш імпарта, напрыклад, то яны адчуваюць нават большую інфляцыю ад 9 і ад 15%. Згодна з нашым індексам з інгрэдыентаў аліўе сёлета найбольш падаражэлі кансерваваны гарошак, бульба і маянэз. Агульны ж кошт прыгатавання салаты склаў 19 рублёў і 43 копейкі. Версія самых танных прадуктаў будзе каштаваць 13 рублёў і 73 копейкі. Свае падлікі для навагодняй салаты правёў і прэм'ер-міністр Беларусі Роман Галоўченко. Как раз недавно его у нас посчитали, и на самом деле достаточно неожиданная цифра получилась, что у нас в этом году индекс оливье отрицательный. То есть оливье в этом году... Даже подешевел. Да, подешевел. Паводле Галоўчанкі, які спасылаецца не на Белсат, а на Белстат, набор для аліўе сёлета каштуе яшчэ танней, чымся з найбольш эканамічнага набору прадуктаў – 13 рублёў і 45 копеек. І гэта на 35 копеек танней у параўнанні з аналагічным паказнікам летась. У Белстата свой кошык спажывецкіх тавараў. Гэта можа азначаць, што вось нейкі такі сярэдні ўзважаны кошык белстатаўскі, ён іншы ад таго, якім карыстаюцца звычайныя людзі. Ну і праз гэта кожны адчувае асабістую інфляцыю.
Якой статыстыцы верыць, белсатаўскай ці белстатаўскай, выбіраць спажыўцам. Звыклая навагодняя страва застаецца даступнаю кожнаму беларусу. Чаго нельга сказаць пра салату паводле традыцыйнага рэцэпту, створанага Люсьенам Аліўе 200 гадоў таму. У яго ўваходзіць дзічына, ракавыя шыйкі або нават чорная ікра. Ян Федарович, Белсат. Захочу карыстацца QR-кодам на вашых экранах. Наводзім камеру смартфона і трапляем на наш канал у Тэлеграме. А там актуальная інфармацыя, каментары экспертаў, відэа. Можна падпісацца і быць у курсе падзеяў, а таксама зазірайце на нашу старонку belsat.eu. Умова гэтага застаецца нязменнай. Мусіце сачыць за ўласнай бяспекай. Крочым далей, а дакладней едзем. У Менску адкрылі 3 новыя станцыі метро. Цяпер з улікам разрослай зелёналужскай лініі у сталіцы налічваецца 36 станцый. Радаснай гэтая навіна стане для жыхароў раёну Курасоўшчына і жылога комплексу Менск-Свет. Наколькі цяпер гэтыя густанаселеныя раёны сталі бліжэй да цэнтру гораду, ды колькі каштавала такая інвестыцыя? Андрэй Сульжыц. Добрая навіна для мінчукоў ці прынамсі жыхароў паўднёвай часткі сталіцы. Сёння запрацавалі новыя станцыі 3-й лініі метро. Упершыню цягнікі з пасажырамі праехалі па зялёна-лужскай галіне новым маршрутам з 3 прыпынкамі на станцыях Аэрадромная, Немаршанскі сад і Слуцкі гасцінец. Працягласць новага ўчастку, над якім распачалі працу яшчэ ў 2017 годзе, троху больш за 4 кіламетры. Для абслугоўвання рухомага саставу падземкі на зялёнай лініі пабудавалі асобнае электрадэпо Слуцкая. Выдаткавалі на транспортовую линию немало. В целом вот 3 станции обошлось 832 миллиона рублей. 1 километр в эквиваленте в долларах получается у нас порядка 70 миллионов долларов. Новая линия метро звяжа густанаселены район Курасоўшчына и жылы комплекс Менск-Свет з іншымі районамі гораду. Адметна, што ў раёне Менск-Свет, пабудаваным на месцы былога аэрапорту, шчыльнасць насельніцтва і жылога фонду амаль удвая перавышае нормы генеральнага плану сталіцы. Мы атрымалі просто вялікую колькасць бетонных розных жылытловых комплексаў нізкай якасці, які зараз просто будзе ствараць маятнікавы рух у цэнтр, нічога больш. Таму, на жаль, Менск мае ось такі цяпер велічэзны раён-спальнік з не вельмі якасна пабудованымі будынкамі. Узводзіць Менск-Свет пачалі ў 2015 годзе. Правесці метро да новага раёну – найбольш правільнае рашэнне, якое маглі прыняць чыноўнікі, каб выправіць памылкі горадабудаўнікоў пры планаванні гэтага раёну, лічыць урбаніст. Метрапалітэна ў Мінску дастаткова, яго хапае. Менск на колькасць станцый і ліній мае даволі вялікі пасажырапаток, таму в прынцыпе не мае там патрэбы ў яшчэ большых грошах, яшчэ большых сродках на метрапалітэны і большай хуткасці. Як яно ёсць, в прынцыпе, ужо непагана, абы іншыя віды транспарта не забывалі. У візуальным аздабленні станцыяў пастараліся падкрэсліць адметнасць назваў. Гэтак на аэрадромнай свяцільнікі ў форме аблокаў, адсылка да авіяцыйнай тэматыкі. На станцыі Немаршанскі сад калоны выкананыя ў выглядзе камлёў дрэваў. У інтэр'еры слуцкага гасцінцу чытаюцца матывы легендарных паясоў. На кожнай станцыі ўсталявалі спецыяльныя аўтаматычныя рассоўныя дзверы, якія аддзяляюць пярон ад цягніка. Надалей у планах працягнуць 3-ю лінію ў бок зялёнага лугу, а таксама ўзвядзенне 4-й кальцавой лініі працягласцю 25 кіламетраў, якая будзе дубляваць другое аўтатранспартнае гарадское кальцо. Лукашенка ж, што прысутнічаў пры адкрыцці, дык увогуле заявіў, што Менск з гарадамі-спадарожнікамі могуць звязаць наземным метро. Праўда, пра тэрміны і кошты такога праекту гаворкі не вялося. Андрэй Сульжыц, Белсат. 11 асобаў, у тым ліку 8-гадовае дзіця трапілі ў шпіталь у выніку сутыкнення аўтамабіля BMW з маршруткаю. Здарэнне адбылося позна ўвечары напярэдадні ў Жыткавіцкім раёне. Следчыя шукаюць відавочцаў здарэння для высвятлення ўсіх абставінаў. Паводле папярэдняй інфармацыі, легкавік і мікрааўтобус рухаліся ў адным кірунку. У выніку сутыкнення абодва транспартавыя сродкі апынуліся ў кювеце, пасля чаго кіроўца BMW уцёк. Неўзабаве яго затрымалі з прыкметамі алкагольнага ап'янення.
Заўтра будзе гучна, свята, петарды і феерверкі. Але ўжо ёсць першыя траўмы. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў паведамляе пра 2 пацярпелых ад піратэхнікі. Падобныя раны небяспечныя і варта падумаць, як уберагчыся ад няшчасных выпадкаў, каб свята не замянілася ў трагедыю. Ірына Драфейчук. Неўзабаве навагодняя ноч, сталым атрыбутам якой ёсць святочны стол, а таксама шум і бляск петардаў, феерверкаў ды іншай піратэхнікі. Вось толькі такая забава можа скончыцца не яркімі ўражаннямі і эмоцыямі, а шпіталізацыяй. Барановичах. Мальчик 2014 года рождения при попытке взорвать петарду получил ожоги руки. Яшчэ адзін няшчасны выпадак здарыўся ў Шклове, дзе 38-гадоваму мужчыну адарвала некалькі пальцаў пасля выбуху петарды. Акурат такія траўмы найбольш частыя ў выніку выкарыстання піратэхнікі. Химические вещества, содержащиеся в петардах, горят при очень высоких температурах. И это всегда сочетание термического и химического ожога. Если это травма конечности, то это травма, грозящая ампутация, как правило, потому что взрывная сила петарды достаточно сильная. Если это травма глаза, то даже не страшно выглядящая травма глаза требует обращения за медицинской помощью и контроля состояния. Апроч таго, выбух можа траўмаваць твар і галаву, пашкодзіць слых, апячы дыхальныя шляхі. Паводле медыкаў, штогод у Беларусі 30-40 асобаў цярпяць ад піратэхнікі, палова з іх дзеці. У выпадку атрымання пашкоджання, нават лёгкага, неабходна выклікаць хуткую. Да прыезду ж медыкаў аказаць першую дапамогу самастойна. Пры раненні рукі як мага хутчэй спыніць кроў і накласці жгут. Апёк ці рану трэба прамыць халаднаватай вадой. Если травмирован глаз, есть кровотечение, есть какое-то повреждение, проникающее глаза, мы закрываем глаз. И желательно закрыть оба глаза, потому что когда мы закрываем один глаз и продолжаем смотреть другим, этот глаз шевелится и может дополнительно травмироваться. Да таго ж нярэдка петарды і феерверкі становяцца прычынамі ўзгарання. Гэтак летась, паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, праз выкарыстанне святочных выбуховак адбылося 5 пажараў, між іншага са смяротнымі ахвярамі. Ратавальнікі зазначаюць, што пачасціліся выпадкі, калі піратэхніка спрацоўвае заўчасна. Таму набываць раяць толькі вырабы першага класу бяспекі і ў сертыфікаваных крамах. Требовать у продавцов сертификат соответствия на соблюдение технического регламента Таможенного союза о безопасности пиротехнических изделий. К этому же дополнительно консультироваться у продавца о практике применения подобного пиротехнического изделия. Зменшыць імавернасць няшчаснага выпадку дапамогуць пэўныя правілы. Гэтак лепей не насіць выбуховыя вырабы ў кішэнях. Запаленыя феерверкі і петарды нельга трымаць у руках ці запускаць у бок людзей. Забараняецца запальваць петарду паўторна, калі яна не спрацавала. Дзеля бяспекі трэба абмежаваць доступ да піратэхнікі дзецям. Дапускаецца запуск феерверкаў ды іншых святочных агнёў толькі на адкрытым паветры і не ў месцах збору людзей. Если это происходит в общественных местах и нарушает спокойствие граждан, то мы будем расценивать это как мелкое хулиганство. Если же будет причиняться имущественное какое-то повреждение, соответственно, от степени повреждения, от тяжести также будет приниматься решение в порядке уголовного или административного законодательства. Набываючы піратэхніку, варта ведаць, што яе выкарыстанне палохае птушак, звяроў, у тым ліку хатніх гадаванцаў. Шум, выбухі і яркія ўспышкі могуць прывесці да гібелі жывёлінаў. Ірына Драфейчук, Белсат. Магло б быць урачыста, але ёсць нюанс. Свае 48-е нарадзіны палітык, пісьменнік і сузаснавальнік партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Павел Севярынец сустракае за кратамі. Гэта ўжо 4-ты запар, дзень нараджэння ўзняволення ў турме нумар 1 у горадні, дзе Павел адбывае пакаранне, у яго ўзніклі праблемы са здароўем. Як мінімум 224 палітычныя вязні застаюцца ў надзвычайнай небяспецы, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Больш за 100 з іх маюць праблемы са здароўем, 11 інваліднасць, каля 50 асобы сталага веку. У 16 ёсць ментальныя разлады. Асаблівую увагу праваабаронцы звяртаюць на тых, хто ў рэжыме інкамунікада, то бок ад каго працяглы час няма ніякіх звестак. Гэта Сяргей Ціханоўскі, Ігар Лосік, Віктар Бабарыка, Максім Знак,
аднак Мікалай Статкевіч, Мікалай Банькоў, Александр Францкевіч, Андрей Навіцкі і Владзімір Кніга. Сёлета, прынамсі, 589 асобаў былі прызнаныя палітычнымі вязнямі. На нядзелю 29 снежня праваабарончы цэнтр «Вясна» падае агульны лік 1265 асобаў, якія маюць гэткі статус. Ініцыятыва «Дысідэнт BY» прызнае большую колькасць – 1419 чалавек. Цалкам жа адбылі пакаранне і выйшлі на волю, пачынаючы з 2021 года, амаль 1400 асобаў. Яшчэ 227 вызваленыя ўладамі за подпісам Лукашэнкі. Акурат напярэдадні у суботу 28 снежня стала вядома пра 20 палітзняволеных, якія неўзабаве пакінуць пенітэнцыярныя установы. Яшчэ 5 асобаў сёлета трапілі ў спісы абмену. Гэта грамадзяне Украіны і Мікалай Швец, якога асудзілі ў справе аб падрыве расійскага самалёта А-50 у Мачулішчах. Што датычыць палітычнага крымінальнага пераследу, за год у Беларусі асудзілі больш за 1700 чалавек. Найчасцей прысуды выносілі паводле 342 артыкулу за ўдзел у акцыях пратэсту. Таксама стала вядома аб прысудзе ксяндзу Генрыху Акалатовічу. 11 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Менавіта столькі прызначылі святару каталіцкай парафіі ў Валожыне па абвінавачванні ў нібыта здрадзе дзяржаве, паведамляе партал «Католік Лайф». І змяняем тэму. У 100 гадоў памёр 39-ы прэзідэнт ЗША, лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Джиммі Картер. Пры ім ЗША пачалі развіваць праекты альтэрнатыўнай энергетыкі, палепшылі стасункі з краінамі Лацінскай Амерыкі, перадалі Панамскі канал пад кантроль Панамы. Дамагліся гістарычныя дамовы аб міры паміж Ізраілем і Егіптам. У 1980-м Картер заснаваў фонд, які дасюль прасоўвае дэмакратычныя і гуманітарныя каштоўнасці ў свеце. Акрамя Джиммі Картера, у 2024 годзе не стала яшчэ шэрагу выбітных асобаў. Прапаную згадаць некаторых з іх. І пытанні да Расіі і Фінляндыя ў часе расследавання пашкоджання падводных камунікацыяў у Балтыйскім моры выявіла шматкіламетровы след, пакінуты, верагодна, якарам танкера «Игл-С». Вярхоўная прадстаўніца еўразвязу ў знешняй палітыцы Кая Калас заявіла, што такія інцыдэнты – гэта не адзінкавыя выпадкі, а частка сістэмнай кампаніі Масквы па дэстабілізацыі еўрапейскай інфраструктуры. А таму Калас заклікала да ўзмацнення кантролю за расійскімі караблямі. Пра іншыя падзеі ў свеце Руслан Ігнатовіч. Казахстан перадасць чорныя скрыні самалёта Embraer 190 азербайджанскіх авіяліняў на аналіз у Бразілію. Іх расшыфроўкай зоймецца СЭНИПА, бразільскі цэнтр расследавання авіяцыйных здарэнняў, які валодае неабходнымі тэхналогіямі і досведам. Тым часам Баку робіць больш строгімі умовы бязвізавага перабывання ў краіне расейцаў і чакае ад Масквы прызнання віны.
Расійскі бок павінен папрасіць прабачэння ў Азербайджану. Па-другое, Расія павінна прызнаць сваю віну. Па-трэцяе, вінаватыя мусяць быць пакараныя, прыцягнутыя да крымінальнай адказнасці. А азербайджанскай дзяржаве, пацярпелым пасажырам і чальцам экіпажу павінна быць выплачаная кампенсацыя. Такія нашы умовы. Першая з іх была выкананая учора. Я спадзяюся, што і астатнія умовы будуць прынятыя. Самолет авиакомпании Азербайджан Airlines, які выконваў рейс з Баку ў Грозны, разбіўся ля Актау 25 снежня. На борце былі 67 чалавек. 38 з іх загінулі. Папярэдне Азербайджан назваў прычыною катастрофы знешняе ўздзеянне, меркавана абстрэл самалёта з расійскіх сродкаў СПА. Колькасць загінулых у авіякатастрофе ў Паўднёвай Карэі ўзрасла да 179 чалавек. Пра гэта паведаміла агенцтва Йонхап. У жывых засталіся толькі 2 асобы – пасажыр і чалец экіпажу. Здарэнне адбылося 29 снежня ў аэрапорце гораду Муан. Падчас пасадкі пасажырскі самалёт Boeing 737-800 авіякампаніі Jeju Air выкаціўся за межы ўзлётна-пасадачнай паласы і ўрэзаўся ў сцяну. У выніку адбыўся выбух. Паводле папярэдніх звестак, прычынай катастрофы была няспраўнасць шасі у выніку сутыкнення з птушкамі. Тым часам іншы Boeing 737-800 гэтай жа авіякампаніі вымушаны быў вярнуцца ў аэрапорт Кімпхо у выніку праблемаў з шасі. Выканальнік абавязкаў прэзідэнта Паўднёвай Карэі Чхой Сан-Гмок распарадзіўся тэрмінова праверыць бяспеку ўсіх самалётаў Boeing 737-800 у краіне. Прэзідэнт ЗША Джо Байден анансаваў новы пакет ваеннай дапамогі ўкраіне, у які ўвойдуць зброя, вайсковая тэхніка і грошы. Згодна з заяваю Белага дома, 1 мільярд 250 тысячаў долараў накіруюць на неадкладную дапамогу украінскім вайскоўцам і амаль столькі ж у рамках ініцыятывы для спрыяння бяспецы. Байден падкрэсліў, што Злучаныя Штаты будуць непахісна падтрымліваць Украіну і ўмацоўваць яе пазіцыі на полі бою да заканчэння ягонага прэзідэнцкага тэрміну. Прэм'ер-міністр Славаччыны Роберт Фіца паскардзіўся на прэзідэнта Украіны лідарам Еўразвязу. У сваім лісце ён абвінаваціў Уладзіміра Зеленскага ў рашэнні спыніць транзіт расійскага газу праз Украіну. Паводле Фіца, гэтае рашэнне было прынятае без кансультацыяў з еўрапейскім звязам. Напярэдадні прэм'ер-міністр Славаччыны прыгразіў Кіеву спыненнем экспарту электрычнасці ва ўкраіну. На гэтым фоне Польша заявіла пра сваю гатовасць павялічыць вытворчасць электраэнергіі, каб падтрымаць Украіну і захаваць энергетычную стабільнасць у рэгіёне. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Застаемся ва ўкраінскай тэматыцы, перажылі расійскую акупацыю, эвакуяваліся ў Запарожжа і кожны дзень дапамагаюць украінскім вайскоўцам. Шматдзетная сям'я з акупаванай Васільеўкі Запорожскай вобласці ўкраіны спадзяецца на мір у новым годзе. Пра жыццё запорожскіх валанцёраў-перасяленцаў даведваліся нашыя калегі з праграмы «Вот так». Новий рік на порозі. Тож давайте святкувати. У Запорожжы за 40 кіламетраў ад лініі фронту дзеці святкуюць Новы год у хованках. Гэта цэнтральны пункт нязломнасці, месца дапамогі жыхарам, дзе для шматдзетных сем'яў і сем'яў перасяленцаў падрыхтавалі святочную праграму і падарункі. Сям'я Мірашнічэнкаў з 3 дочкамі эвакуявалася з акупаванай расійскімі вайскоўцамі Васильівкі праз 4 месяцы пасля ўварвання ва ўкраіну. Нам говорили про те, що скоро нас звільнять. Казалі, што хутка нас вызваляць. Гэта значыць, мы да апошняга верылі ў гэта і спадзяваліся, што вось-вось нас вызваляць і ўсё будзе добра, што нам не давядзецца выязджаць са свайго дому. Найцяжэй акупацыю перажывалі дзеці, якія баяліся расійскіх вайскоўцаў. До липня місяця
Вони постійно в нас ходили. Да ліпеня яны ўвесь час до нас хадзілі. І гэтае правяранне дакументаў было. Яны не заходзілі па адным, заходзіла па 7 чалавек. Яны правяралі ўсё, хадзілі, правяралі адрыны, кухні, усюды лезлі правяраць, каб нідзе нічога не было. Сям'я наважылася выехаць толькі ў ліпені 2022-го. Пасля чаго Константин, бацька дзяўчатак, адразу пайшоў на фронт. Алла ж занялася валанцёрствам. Разам з іншымі добраахвотнікамі пляце маскавальныя сеткі, робіць акопныя свечкі, падушкі і збірае неабходныя для фронту рэчы. Буквально півгодини назад хлопці тільки поїхали. Даслоўна паўгадзіны таму хлопцы толькі з'ехалі. Заўсёды трэба і трэба. І нам няма сэнсу апускаць рукі. Так што наперад і толькі наперад. Так що вперед, тільки вперед. Дзеці Аллы і Константина ўжо прызвычаіліся да Запорожжа. Дыстанцыйна вучацца ў школе, займаюцца танцамі, захапляюцца маляваннем, мазайкай, хендмейдам. Мені дуже подобалося Васильівки дивитися в Ютубі східні танці. Мне вельмі падабалася ў Васильівцы глядзець у Ютубе ўсходнія танцы. Я маме кажу, можаш паглядзець, дзе знайсці, дзе мне будзе цікава, і я так магу крыху забыцца на ўсё. Мы пайшлі, і мне вельмі спадабалася. Трэнерка прыгожая і добрая. Акрамя таго, дзеці дапамагаюць збіраць грошы ўкраінскім вайскоўцам, прадаючы свае вырабы. Але напярэдадні навагодніх святаў сям'і найбольш хочацца перамогі і міру ва ўкраіне. Найбільше, напевно, хочеться Галоўнае перажыванне за дзяцей, каб яны сталі больш спакойнымі, каб дзеці пачалі хадзіць у школу, стасавацца з сябрамі, дзесьці выйсці пагуляць і не баяцца, што будзе абстрэл. Хочацца такога. А таксама як мага хутчэй вярнуцца ў родную Васильівку. Ева Миронова для праграмы «Вось так. Запорожжа, Украіна». Чарговы калідор па выходзе з санкцыяў. Таямнічыя грузы з Беларусі трапляюць у Бенгазі. Рэжым Лукашэнкі пастаўляе зброю ў Лівію. Падрабязнасці ў размове з экспертам у нееўрапейскіх цывілізацыях Яўгенам Красуліным. Ужо праз момант у Белсадзум з Вітаўтам Сіўчыкам. Не прапусціце, будуць і іншыя тэмы ды госці. А яшчэ напрыканцы выдання хацеў падзякаваць. Напярэдадні пра свой вымушаны сыход з Белсату абвесці ў эфіры праграмы «Тыдзень» наш калега Ігар Кулей. Мы працавалі разам 10 гадоў, і я з Ігарам правёў ягоны першы жывы эфір. Потым ён 4 апошнія гады кіраваў ньюсрумам, а мы разам стваралі уласна праграму «Тыдзень». Ігар адзін з лепшых журналістаў каналу, і ягоны сыход лічу велічэзнай стратай. Аднак разумею, што інакш Ігар зрабіць проста не мог, што і патлумачыў у эфіры, а таксама у допісе на прыватнай старонцы ў Фейсбуку. Зычу поспеху на новым шляху і дзякую за працу, калега. Спадарства, вас віншую з надыходзячым новым годам, ды жадаю захаваць найвышэйшую вартасць, прагу да праўды і свабоды. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы.